Вітаю, дорогі сябри, і як завжди з радістю починаю сумісне з вами подорожжя по просторах білоруської мови. Поїхали! Слово «шаля» – достатково забытое у белорусской мови слово, хоть оно зафиксовано великим тлумачальным словником белорусской мовы. И обозначая слово «шаля» у одиночном лику – это одна из часток вагов у выгляде талерки, якая замацавана на оси, ці на подставце. На одну из этих талерок кладется груз для узважывания, а на другую кладутся гиры. Калі слово ўжываецца ў множным ліку – шалі, тут маецца на ўвазе ўжо менавіта сама прылада для ўзважвання невялікіх прадметаў. А ў апошні час гэтым словам часцей называюць знак зодыяку. Сваім паходжаннем слова «шалі» абавязана нямецкай мове, дзе існавала вось такая форма «шалі». Дарэчы, ў нямецкай мове гэтае слово многазначнае. Яно сярод іншага абазначае і скурку, і абалонку, і панцыр, і кубачак. І таксама вагі, так як у нас. А вось польскія этымолагі лічуць, што слова на пачатку ўтварылася ў лацінскай мове, дзе яно мела іншы выгляд, і ў аснове яго ляжаў дзеяслоў «скол» – «расколваць». У беларускай мове ёсць словы, якія могуць нас заблытаць. Напрыклад, супадаюць па сваім напісанні, але адрозніваюцца націскам. Давайте пагаворым пра вагу і вагу. Ёсць слова «вага», якая абазначае жэрдку або бервяно для ўзважання цяжкіх прадметаў. А таксама ёсць «вага», першае значэнне якога гэта цяжар ці маса цела. Акрамя таго, слова «вага» можа абазначаць у пераносным значэнні сілу, уплыў каго-небудзь, мець значную вагу, напрыклад, у грамадстве. Вагі – гэта таксама прылада для ўзважвання чаго-небудзь, але ў адрозненні ад шаляў, якія ў асноўным выкарыстоўваюцца ў аптэкарскай справе, імі вымяраюць масу вялікіх прадметаў ці масу чалавека альбо жывёлы. Існуе меркаванне, што гэтае слова – агульнаславянскае запазычанне з нямецкай мовы. Гэта слова мы з вамі вельмі часта чуем адзін ад аднаго, ужываючы ў маўленні фразеалагізм «на вагу золата», калі кажам аб тым, што дорага каштуе. Як не шкада, але на сёння давядзецца развітацца. Пішыце часцей, аб якіх словах беларускай мовы вам хацелася б даведацца болей. Наш адрас на экранах. Усяго добрага, да пабачэння!